Кніга лічбаў, раздзел 27. Прыйшлі ж дачкі Салпаада, сына Хефера, сына Галаада, сына Махіра, сына Манасы з роду Манасы, які быў сынам Язэпа, а імёны іх Маала, Ноа, Хегла, Мелха і Тэрса. І сталі яны перад Маісеем і Елеазерам святаром, і князямі, і перад усёй супольнасцю ля дзвярэй палаткі сустрэчы і сказалі: «Бацька наш памёр у пустыні і не удзельнічаў у бунце Коры супраць Господа, але памёр у сваім граху, і ён не меў сыноў. Чаму вы нішаеце імя яго ў родзе яго, бо ён не меў сына? Дайце нам уласнасць паміж братоў бацькі нашага». І прынёс Маісей справу іх на суд Господа, які сказаў яму: «Справядліва дамагаюцца дочкі Салпаада. Дай ім уласнасць між братоў бацькі іх, і хай маюць спадчыну. Сынам жа Ізраіля скажы так: калі чалавек памрэ без сына, яго спадчына пераходзіць на дачку. Калі не будзе ў яго дачкі, спадкаемцамі хай будуць браты яго. Калі б і братоў не было, аддасцё спадчыну братам бацькі яго. Калі і братоў у бацькі не будзе, тады яго спадчына хай пераходзіць найбліжэйшаму сваяку ў яго родзе, і хай ён возьме спадчыну. Як загадаў Господ Майсею, так хай будзе гэта сынам Ізраіля, святыняй па вечным законе. Таксама сказаў Господ Майсею: «Узыдзі на гэту гару Абарым і паглядзі атуль на зямлю, якую я дам сынам Ізраіля. І калі агледзіш яе, то пойдзеш да народа свайго, як пайшоў брат твой Аарон. Бо вы зняважылі мяне ў пустыні Сін у час бунту супольнасці, бо не пажадалі аб'явіць святасці маёй перад імі на водах. Гэта вада Мерыбы, каля Кадэса ў пустыні Сін». Маісей адказаў Господу: «Хай прызначыць Господ Бог духаў і кожнага цела чалавека, які кіраваў бы гэтай грамадою і мог бы выступіць перад імі, выводзіць іх або уводзіць, каб не стаў народ Господаў, як авечкі без пастуха». І сказаў Господ яму: «Вазьмі Ешуа сына Нуна, чалавека, на якім прыбывае дух, і ўскладзі руку сваю на яго, і паставіш яго перад Елеазерам святаром і ўсёй супольнасцю, і на вачах ва ўсіх дай яму загады. І сваёй уладай падтрымай яго, каб слухала яго уся супольнасць сыноў Ізраіля. Стане ён перад Елеазерам святаром, які пра яго параіцца з Господам праз суд у Рыму. Паводле яго загаду будзе выходзіць і ўваходзіць ён сам, і ўсе сыны Ізраіля з ім, і ўся супольнасць». Маісей зрабіў так, як яму загадаў Господ. І калі паклікаў Ешуа, паставіў яго перад святаром Елеазерам і ўсім прысутным народам. І, усклаўшы на галаву яго рукі, паставіў яго правадыром, як загадаў Господ праз Маісея.